Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Уяўляеце, у нас з Янай сёння экзамен на снягурачку. Шчыра кажучы, я так хвалююся. Хочу быць лепшай снягуркай. А гэта што, снег? Яна, зачыні акно, а то ў пакоі хутка цэлая горба снегу вырастуць. Яна, ты што, не чуеш? Привіт, Таня, сябры. Добрый вечер, Рыся. Салют! Яна, ты што, не адчула мяне? Я крычала. Прабач, Рыся, я ў сваім пакойчыку была. А што ты крычала? Прасіла, каб ты зачыніла акно, а то ў нас у пакойчыку сапраўдная завіруха. Ой, а я гэтага не заўважыла. Дык гэта не ты зрабіла? Я? Але навошта? Як навошта? У нас сёння экзамен на снягурачку. Ты што, не помніш? Да вядома, помню. Вось і касцюм падрыхтавала. І я падрыхтавала. А ты яшчэ і снегу ў пакойчык напусціла. Рыся, гэта не я. А хто? Я думала, у цябе касцюм вельмі цёплы, і ты вырашыла выстудзіць пакойчык. Рыся, ты не цёплы у мяне касцюм. Мне ўжо холодно. Тады пабеглі, адшукаем, якія вокны расчынены, і закрыем іх. Пабеглі. Яна, я не знайшла ні аднаго расчыненага акна. Я таксама. Адкуль тады снег у пакойчыку? Чаму так холодно? Можа, на экзамене на снягурачку так і павінна быць? Не ведаю, але у мяне, шчыра кажучы, зуб на зуб ужо не трапляе. А мне пакуль не вельмі холодна. Гаварыла табе, Яначка, загартоўвайся. Я вось да холаду умею прызвычайвацца. Цікава, калі пачнецца экзамен? Не ведаю. А ты што да яго падрыхтавала? Я вершык і песеньку пра ялінку. Не арыгінальна, Рыся. Я вось прыдумала танец снягурачкі. І з ім дакладна атрымаю на экзамене лепшую адзнаку. Не ўпэўнена. Гэта яшчэ чаму? Таму што ў цябе не толькі зуб на зуб ужо не трапляе, у цябе і лапкі дрыжаць. Гэта ад холаду. Якая розніца ад чаго? Ты так трасешся, што прыгожы танец у цябе дакладна не атрымаецца. А вось і не. Я зараз паскачу і сагрэюся. Ага, наскачашся і стомішся, і ўсё роўна не зможаш танцаваць. Нічога, ты хутка таксама змерзнеш, Рыся, і ад холаду забудзеш вершык. Не забуду. Забудзеш. А яшчэ у цябе горла забаліць, і ты не зможаш спяваць. Янка, ты не буду з табой сябраваць. О, ды гэта я не буду з табой сябраваць. Сядзі тут і мерзні, а я збегаю чаю гарачага пап'ю. Чаго гэта я мерзнуць буду? Пайду некалькі практыкаванняў зраблю і адразу сагрэюся. А мне больш не холодна. Так што танец у мяне атрымаецца на выдатна. А у мяне вершык і песня «Рмал». Значыць, я атрымаю 2 выдатныя адзнакі. А я буду голасна крычаць і збіваць цябе. Тады я дам табе падножку, і ты звалішся. А я! Ой-ой-очки, Што со мной не так? Яночка, прабач, я не пазнаю сябе. І я таксама. Даруй мне, Рыся. Я так раззлавалася, што ледзь не зрабіла штосьці дрэннае. І я таксама. Пакрыўдзіла лепшую сяброўку. Яночка, не хвалюйся, я не пакрыўдзілася. І я, ніколечкі. Хочаш, я коўдру прынясу, каб ты перад танцам укруцілася і сагрэлася? Не, дзякуй, Рысечка. Лепш давай я прынясу табе чаю, каб ты змагла добра спець. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. Прывітанне, Надзеечка. Добрый вечер. Дзяўчынкі, віншую вас. З чым? Вы абедзве выдатна здалі экзамен на снягурачку. Як здалі? Я ж яшчэ не пачынаўся, Рмал.
І ти Рисю не слухала? І танець Яни не глядела. Я абавязкова паслухаю і пагляджу заўтра на святочным канцэрце. А чому ти не хочеш сьогодні приймати у нас екзамен? Я ўжо паставіла вам выдатныя адзнакі. За што? За тое, як вы справіліся са злым чараўніцтвам снежнай каралевы. Мы справіліся? Кажу ж, выдатна. Так, увечары, калі вы прыйшлі ў пакойчык, што адбывалася? Нічога. А, снег ішоў. Так, я вирішила, що я на окно адчинила. Але мы не знайшлі адчыненага акна. Так, а што потым было? Рмал, мы стали сварыцца. Вось, гэта зачараваны снег прымусіў вас сварыцца. Дзяўчынкі, помніце Каю у казцы? Асколкі люстэрка снежнай каралевы трапілі ў вока і ў сэрца. Вядома, помнім. І хлопчык стаў бачыць усё не так. А яго сэрца стало ледяным. Значыць, чароўны снег каралевы нас замарозіў? І мы забыліся на сяброўства, Рмал. Мы ж ледзь не пабіліся, Надзейка. Дзяўчынкі, да гэтага не дайшло б. Я сачыла за вамі. Але чаму мы спыніліся? Таму што вы паглядзелі адна адной у вочы і адагрэлі адна адну, расчаравалі. Значыць, мы перамаглі злое чараўніцтва? Менавіта так. Бо ў вас ёсць самыя галоўныя якасці, якія патрэбны снягурачцы. Вы сяброўскія, добрыя, у вас чулыя і гарачае сэрца. Ой, Надзейка, а снег перастаў. Дзяўчынкі, ды ён даўно перастаў. Я ж гавару, вы перамаглі злое чараўніцтва і выдатна здалі экзамен. Я вас віншую, дзяўчынкі. Дякуй, Надзеечка. Рыся, віншую, я так рада за цябе. А я за цябе, сяброўка. А зараз, дзяўчынкі-снягурачкі, зрабіце для нас усіх цуд. Які? Начаруйце цікавы і прыгожы мультфільм. Калі ласка. Дзякуй за цікавы мультфільм, дзяўчынкі-снягуркі. Калі ласка. А зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварики и отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Казачных снаў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая вглубь далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты